Усім прывітанне, з вами зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і сёння абмяркоўваць гэтыя падзеі, навіны, ну і пытанні дыпламаты мы будзем з дарадцам Светланы Ціхановскай па пытаннях дыпламаты Дзянісам Кучынскім. Добрый дзень, Дзяніс. Прывітанне. Дзяніс, ну давай адразу, як кажуць, быка за рага там ці за кудры. Таму я так разумею, на сёння самае такое галоўнае дыпламатычнае пытанне гэта магчымасць знайсці падыходы да новаабранага прэзідэнта ЗША Дональда Трампа і яго адміністрацыі. Прычым, ну я так кажу, таму што я чытаю навіны і бачу, што усе краіны, усе там кіраўніцтва, ну как бы так сказаць, заклапочаныя тым, якія будуць адносіны, як знайсці падходы, у якія дзверы зайсці і гэтак далей. То есть для вас гэта таксама актуальна? Думаю, што сапраўды гэта актуальнае для ўсіх. Это тое пытанне, якое там задаецца, як вы слушна адзначылі, зараз дэмакратычнай краіны, агул свет, што адбудзецца пасля 20 студзеня, пасля інаўгурацыі, якая будзе пазіцыя датычна Украіны, Еўропы, наогул сусветнага парадка. Таму сапраўды так, это тое, што чым жыве зараз дэмакратычны свет. Што датычна нас, зразумела, калі мы бачылі, што ёсць вялікая вераемнасць, што прэзідэнт Трамп будзе зноў балатавацца, наогул магчымасць таго, што рэспубліканцы могуць вярнуцца да ўлады, перамагчы на выбарах, зразумела, каб балатаваўся Трамп, мы спрабавалі усталяваць з імі больш шчыльны кантакт. Што важна адзначыць, у нас заўсёды была двухпартыйная падтрымка Беларусі у ЗША, у Кангрэсе. Ёсць рэспубліканцы, ёсць дэмакраты, ёсць кокусы, групы за дэмакратычную Беларусь, куды ўваходзяць і рэспубліканцы, і дэмакраты. І мы заўсёды казалі, вось бачыце, ёсць яшчэ у амерыканскай палітыцы тэмы, краіны, якія не раз'ядноўваюць, а аб'ядноўваюць. Беларусь была адной з іх, дзе было заўсёды як бы кансенсус. Але зразумела, што адна справа гэта парламент, адна справа кангрэс, адна справа, калі мы можам просто мець як бы агульную падтрымку, іншая справа, калі мы хочам мець больш цесныя кантакты з людзьмі, якія патэнцыйна могуць быць блізкімі да Трампа. І тут у нас была такая стратэгія. Мы камунікавалі з мінулымі людзьмі, якія працавалі ў ягонай адміністрацыі, сапраўды з таго часу захаваліся добрыя кантакты. Нагадаю, што гэта прэзідэнт Трамп, які ўвёў першыя санкцыі супраць Лукашэнкі, што адзін з першых чыноўнікаў, які сустрэўся з Светланай Ціхановскай у 2020 годзе, быў намеснік дзяржсакратара якраз трампаўскай адміністрацыі. Таму першыя кантакты, это Стив Біган был, яны засталіся яшчэ з тых часоў, мы іх падтрымлівалі. Але паколькі ўжо бліжэй да лета, калі было бачна, што Трамп будзе балатавацца і як его можа выглядаць ягоная каманда, адмыслова, калі мы былі ў Вашынгтоне са спадарняй прэзідэнткай у чэрвені і ў ліпені, это был асобны візіт у Вашынгтон і быў візіт на саміт НАТО, дзе наша прэзідэнтка выступала. Вось. І я паралельна спрабаваў больш такіх асабістых кантактаў завесці менавіта з рэспубліканскай партыяй, з кангрэсменамі. І вось менавіта тады я сустрэўся з камандамі сенатараў Касіді, Эрнста, і тады вось акурат адбыліся сустрэчы, вельмі добрыя некалькі сустрэчаў з камандамі Рубіо, сенатара Рубіо на той час, і сенатара Вэнса. Вось. Ну і так апынулася, што так зараз вось Вэнс гэта абраны віцэ-прэзідэнт, а Рубіо это намінаваны дзяржсакратар. Вось. Таму гэтыя кантакты, тое, што мы іх как бы завялі да таго яшчэ, як была абвешчана кампанія, абвешчаны намінацыі, гэта вельмі безумоўна як бы спрыяе стасункам і даверу таксама. І ведаеце, калі я быў на гэтых сустрэчах з імі, я быў прыемна ўражаны разуменнем сітуацыі ў Беларусі, быў ўражаны пра інфармаваннем наогул, пра тое, што адбываецца ў Беларусі, як беларусы не падтрымліваюць вайну в Украіне, як беларусы не падтрымліваюць рэжым, што гэта адрозная сітуацыя ад Расіі. То бок гэта былі вельмі такія добрыя сустрэчы. І я помню, што калі мы паразмаўлялі тады з дарадцам
Рубіо, гэта было лета, я папрасіў таксама, калі сенатар можа дзесьці выказацца больш пра Беларусі. Вось акурат можете знайсці на 9 жніўня ён зрабіў адмысловы твіт у падтрымку беларусаў і нашага змагання. Таму я спадзяюся, што вось это як бы супрацоўніцтва, камунікацыя працягнецца, але што важна... Дзяніс, можна я пераб'ю? Вось вы зараз кажаце пра вось гэтыя сустрэчы. Мне просто вот буквально колькі тут троху больш за тыдзень быў у нас у эфіры Франак Вячорка, першы дарацца Святланы Ціхановскай, і ён мне там, я не памятаю, ці ў эфіры, ці па-за эфірам, але сказаў, што вы былі у ЗША, дзе сустракаліся з там прадстаўнікамі каманды там ці будучай магчымай адміністрацыі Трампа. Вот вы зараз рассказывалі, вот гэтая поездка, про якую казаў Франак, это тое, что было тады, вот як вы рассказываете, ці штосьці бліжэй па часе? Да, я вось якраз до гэтага ішоў, і далі была яшчэ асобная адмысловая поездка вось зараз у снежні у ЗША, дзе таксама былі сустрэчы з рэспубліканцамі, у прыватнасці там з камандай Хогерці і іншых кангрэсменаў. Была камунікацыя таксама у нас, працягвалася з камандай людзей, якіх я назваў, таму да, была таксама камунікацыя ў снежні. І тут вось, ну, паколькі это ўжо было пасля выбараў, тут такую пазіцыю, якую мы даносілі, зразумела, што мы будзем працягваць размаўляць з адміністрацыяй Трампа прыярытэт нумар 1 вызвалення беларускіх палітвязняў. Зразумела, што гэта наша магістральная, асноўная, найважнейшая тэма спынення рэпрэсіяў і вызвалення беларускіх палітвязняў. Але таксама, што важна для рэспубліканцаў, што вось я вывез з гэтай паездкі ў снежні таксама з Вашынгтона, што таксама патрэбна пэўная каліброўка таксама нашых месаджаў, нашага падыходу, якая будзе таксама больш сфокусавана на пытанні бяспекі, які вельмі важны для адміністрацыі Трампа, для ЗША. І тут Беларусь мусіць... Мы мусім таксама як бы наноў адкрыць Беларусь для адміністрацыі Трампа, для ЗША, паказаць яшчэ раз важнасць Беларусі як не проста яшчэ адной еўрапейскай краіны, а важнасць менавіта як ключавога элемента ў дасягненні мэты прэзідэнта Трампа па прынясенні міра ва Ўкраіне, в Еўропе. Ну і таксама тое, што прэзідэнт Трамп кажа пра важнасць забеспячэння самастойнасці Еўропы ў пытаннях бяспекі. І менавіта з дэмакратычнай, свабоднай Беларусю гэтага дасягнуць будзе прасцей, і гэта будзе больш як бы доўгатэрмінова. Беларусі незалежнай, вольнай, без расійскіх войскаў, без расійскага ўплыву. І тое, што дапаможа сапраўды ЗША і прэзідэнту Трампу прасоўваць свае інтарэсы США, якія тычацца якраз такі бяспекі. Таксама важнасць спынення экспансіі Кітая ў Еўропу, гэта таксама вельмі важна для прэзідэнта Трампа. Мы чуем гэта ва ўсіх в розных стейтментах. Таму Беларусь мы паказваем як такі важны элемент у гэтай архітэктуры бяспекі, але таксама паказваем, што вось той мір, пра які вядзецца гаворка, ён не можа быць працяглым, не можа быць устойлівым без вольнай, свабоднай Беларусі. Вось гэтыя месаджы, якія сапраўды добра рэзаніравалі ў снежні сярод рэспубліканцаў. І вось это каліброўка на бяспеку і каліброўка на Беларусь як важны элемент для дасягнення міру в Украіне. Я думаю, што па гэтаму працягнем таксама больш працаваць. Што яшчэ важна? Калі вось дайсці больш да каманды, да дзяржсакратара, будучага дзяржсакратара Рубіо, трэба таксама глядзець на гісторыю, і паглядзець ягоны асабісты лёс. І вось гісторыя Кубы, гісторыя таго, што зараз вось ёсць гэта вось зла, у якой Лукашенко з'яўляецца адным з элементаў разам з Паўночнай Карэяй, разам з Расіяй, разам з Іранам, з Венесуэлай і з іншымі. Тое, што вельмі часта, на жаль, так адбываецца, што Лукашенко, ягоны рэжым, яны у гэтай асі яны не прысутнічаюць, яны як бы застаюцца ў ціні. І вось тут вельмі важна паказаць, што рэжым з'яўляецца адным з элементаў вось гэтай вялікай восі зла,
і што таксама ён мусіць атрымоўваць як бы такой же адказ, такое ж пакаранне, як і іншыя. Вось, таму это таксама сапраўды вось і Куба таксама, якую там Лукашенко падтрымлівае. Я думаю, што гэта персанальна для будучага дзяржсакратара, ведаючы ягоную гісторыю, сям'і, ягонага лёсу. Я думаю, таксама это будзе пытанне дэмакратыі, важнасці, падтрымкі, оно будзе на павестцы. Я просто удакладнюсь, вы, Дзяніс, зараз рассказывали про тое, як рэагавалі на пытанні бяспекі, там на там месседжы наконт Беларусі, але я неаднаразова чуў ад розных прамоўцаў, спікераў, экспертаў про тое, что я у дадзеным выпадку разумею, что асабіста з Трампам вы не сустракаліся, не размаўлялі, яго асабістую пазіцыю і бачанне вы не ведаеце, хотя, можа быть, вывучалі яго нейкія там выступы, тое, что ён казаў, ці можа быть казалі яго аднапартыйцы дарадцы, але такое меркаванне, что маўляў, для Трампа Беларусь, ну не тое, что ён не ведае увогуле такога слова і не ведае хотя б прыблізна, дзе яна знаходзіцца, хутчэй за ўсё ведае, але маўляў, что гэта для яго тэрыторыя расійская, что гэта ўжо аддадзена, что там адбываецца ў самой Беларусі, яго мала цікавіць і гэтак далей. Вот усё ж таки, наколькі гэта адпавядае рэчаіснасці? Сапраўды не было сустрэчаў напрошставых з прэзідэнтам Трампам, але мы будзем працаваць над магчымасцю такой сустрэчы і будзем сапраўды працягваць паказваць рэлевантнасць Беларусі. Вось менавіта таму быў гэты візіт, і вось тыя мінулыя поінты, якія я адзначыў, яны паказваюць важнасць і рэлевантнасць Беларусі акурат у дасягненні мэтаў Трампа. І калі вось тое, што вось вы, Зміцер, сказалі як варыянт, мы не ведаем насамрэч, наколькі глыбока там прэзідэнт Трамп ведае пра Беларусь, пра дэталі, ці лічыць ён, як вы там сказалі, Беларусь часткай Расіі ці не, мы гэтага не ведаем, але гэта наша задача паказаць стратэгічную важнасць Беларусі, што Беларусь можа дапамагчы прэзідэнту Трампу ў дасягненні ягоных мэтаў, дапамагчы ЗША, дапамагчы Еўропе, дапамагчы ўкраіне і паказаць таксама, вось калі казаць пра Расію, што калі Беларусь застанецца пад кантролем Расіі, то лінія кантакту паміж украінскімі і расійскімі там войскамі падваяецца, патрабуючы большых выдаткаў таксама на бяспеку. Вось таму у сваю чаргу свабодная Беларусь, значыць, наадварот, дапаможа зноў такі пытаннях бяспекі для супольнай архітэктуры Еўропы. Таму тут пытанне насамрэч проста падыходаў, пытанне таго, як мы можам паказаць яшчэ раз гэтую рэлевантнасць. Вось што адбываецца у галаве у самога прэзідэнта Трампа, мы не ведаем, мы ведаем, мы бачым ягоную каманду. Мы бачым пасады, якія былі прызначаны, і спецпрадстаўніка Келага, і дзяржсакратара Рубіо, і дарадцу па нацыянальнай бяспецы Волца. Калі я быў у Вашынгтоне, я прысутнічаў вось это ў снежні было на выступе дарадцы па нацыянальнай бяспецы Волца падчас EDU форума. Вось ён там таксама казаў пра Украіну, пра рэгіён, про Літву таксама. То бок мы бачым, што все адно это так или иначе Беларусь не можа, нельга просто праігнараваць Беларусь, нельга як бы прапусціць 2020 год, нельга прапусціць тое, што ёсць інстытуцыянальна у нас ужо з ЗША стратэгічны дыалог, што ёсць там сацыялогія і відавочныя прыклады таго, што беларусы не падтрымліваюць вайну. Калі я сустракаўся вось тады з камандай Вэнса, віцэ-прэзідэнта Вэнса, адно з першых, што мне вось адразу сказалі на сустрэчы, мы бачым, які у вас быў рух партызанскі у 22-м годзе пасля пачатку вайны. Бачылі вось гэты там і дыверсіі, як людзі рэагавалі, як армія рэагавала, як партызаны рэагавалі. Гэта не прайшло незаўважаным. То бок Беларусь не можа проста знікнуць і беларускі народ знікнуць з этой павесткі дня. Што можа адбыцца сапраўды, калі мы не атрымаем дастатковай вагі, дастатковага фокуса. І вось тут сапраўды наша задача папрацаваць больш шчыльна з амерыканскімі партнёрамі, каб сапраўды яны ўбачылі ў Беларусі большае стратэгічнае значэнне.
Я подозраю, что гэтак жа імкнуцца наладзіць нейкія контакты, вярнуць хотя бы адносіны с Трампом, яго адміністрацыяй да ўзроўню 19 года і лукашэнкаўская адміністрацыя яго, можа быть, падчас візітаў і з ганцамі ад Лукашэнкі там сустракаліся у Вашынгтоне ўжо ЗША. Не, апошні раз, калі дзесьці мы сустракаліся, гэта было падчас генасамблеі ААН у Нью-Йорку, дзе мы перасякліся з камандай Лукашэнкі. Ну, як перасякліся, проста былі на адной тэрыторыі, адным памяшканні, на адным эскалатары. А пасля не. Таму ганцоў не бачыў. І насамрэч, нават калі там будуць нейкія ганцы, мне здаецца, што Лукашэнку няма чаго прапанаваць. І вы згадалі 19 год, але трэба вспомніць 19 год. Трэба вспомніць, што тады прыязджаў дарацца па нацыянальнай бяспецы, прыязджаў дзяржсакратар Пампео да Лукашэнкі. І вельмі раю адкрыць кніжку Пампео, які напісаў пра гэтыя так званыя перамовы з Лукашэнкам тады, і як ён 4 гадзіны дурыў яму галаву, Лукашенко Пампео, і ў выніку нічога не выйшла. І Трамп, я думаю, што ён помніць. Тыя моманты, калі ведаеце, хтосьці кагосьці падстаўляў, ці там не выконваў дамоўленасці, ці не паводзіў сябе як партнёр. І Лукашенко, вось ён такі, я думаю, што зараз у вачах і мінулай адміністрацыі, магчыма, будучы, ён не незалежны гулец. Яму няма чаго насамрэч прапанаваць для адміністрацыі Трампа. Таму нават калі там будуць нейкія ганцы, я абсолютно не бачу, чтоб яны маглі такога канкрэтна прапанаваць. Я думаю, што магчымую то, што мы чуем, магчымую вось эту мантру пра тое, што менш залежнасці ад Расіі, што мы як бы і вашым, і нашым, што мы вообще-то за мир, и вообще-то мы этого не хотели. То бок, это все разумеюць, што гэта не так. Все разумеюць, што Лукашенко дапамагае Пуціну ў гэтай вайне, што ён зарабляе на гэтым вялікія грошы, што ён адзін з саўдзельнікаў гэтага жаху, які распачаў Пуцін разам з Лукашэнкам ва Ўкраіне. І таму я думаю, што зараз пасля 20-го года, пасля 22-го года ось уже адкатаць на гэты business as usual, перагарнуць старонку, вярнуцца на 19-й год, хіба што толькі калі машыну часу яны неяк вынайдуць, то тады можа змогаць. А так субстантыўна я не бачу такіх, здаецца, магчымасцяў. Хаця спрабаваць, напэўна, яны будуць спрабаваць. І тут зразумела важна даводзіць, што трэба размаўляць перадусім з беларускім народам, не з Лукашэнкам. Лукашенка гэта мінулае, Лукашенка гэта ўжо прайшло. Трэба размаўляць з беларускім народам, з беларускімі дэмакратычнымі сіламі, для таго, каб весці перамовы сапраўды з Беларусю, а не з Лукашэнкам. Денис, уявім сабе сітуацыю, што вось там пасля інаўгурацыі, там хай пройдзе пэўны час, тваімі намаганнямі, там, ўсёй астатняй каманды атрымліваецца дамовіцца, скажем так, на сустрэчу на вышэйшым узроўні. І вось такая сустрэча адбываецца. І што? Вот што дэмсілы могуць прапанаваць Трампу? Вот з чым? Што будзе ў той тэчцы, з якой, умоўна кажучы, Ціханаўская прыйдзе да Дональда Трампа? І вот што ў ёй будзе? Якія прапановы? Ці, як кажуць, я чаму это кажу? Я шмат чую пра тое, што дэмсілы прыходзяць і асноўны іх месседж гэта: падтрымайце нас, дапамажыце нам, зрабіце што-небудзь, каб вот мы маглі вярнуць сабе нашу краіну. А самі прапанаваць канкрэтныя планы, стратэгіі, мэты не могуць. Ёсць яно? Я думаю, што ў такой тэчцы ці ў такой прамове зноў-такі будзе месседж пра тое, што Беларусь з'яўляецца адным з ключоў для міру і бяспекі ў Еўропе. Гэта дапаможа і ЗША, і Еўропе ў глобальным сэнсе, што незалежнасць Беларусі зробіць Еўропу больш стабільнай і дапаможа зноў-такі для бяспекі і аслабіць аўтарытарныя рэжымы ў рэгіёне, і можа стаць такім триггерам для іншых краін, у тым ліку для Расіі. Таму што перамены ў Беларусі могуць распачаць перамены ў Расіі, не наадварот, як некаторыя часам думаюць. Што канкрэтна рабіць? Я думаю, мы папрасілі, безумоўна, ўключыць дэмакратычную Беларусь у мірныя перамовы па Ўкраіне,
патрабавалі бы выводу расійскіх войскаў з Беларусі, гарантаваць дэмілітарызацыю. Зразумела бы размаўлялі таксама. Вось мы бачым, што па ўкраіне быў прызначаны спецпрадстаўнік. Таксама вельмі важна бы там мець спецпрадстаўніка па Беларусі, таксама каб працягваць вось эту каардынацыю з новай амерыканскай адміністрацыяй на вышэйшым узроўні. Безумоўна, мы б казалі пра падтрымку грамадзянскай супольнасці, медыяў, казалі пра важнасць падтрымліваць там урад у выгнанні, аб'яднаны пераходны кабінет, офіс, падтрымліваць рэальных прадстаўнікоў Беларусі. Ну і безумоўна, мы б казалі пра тое, што баліць больш за ўсё, пра патрабаванне вызваліць беларускіх палітвязняў і зноў-такі працягвалі палітыку эканамічнага і палітычнага ціску на рэжым Лукашэнка. Ёсць як бы шмат магчымасцяў таго, каб сапраўды вымусіць Лукашэнку пайсці на саступкі, каб Лукашенко спыніў рэпрэсіі і пачаў вызваляць палітвязняў. Дзяніс, ўсё ж таки, вот як дыпламат, як табе бачыцца, зараз шмат размоваў пра тое, што дэмсілы павінны змяніць стратэгію, што можа быць яны павінны заклікаць сваіх заходніх партнёраў, каб тыя спрабавалі дагрукацца да Лукашэнкі, каб пачалі з ім размаўляць, можа быць там дзесьці штосьці прапаноўваць, нейкія там, я не ведаю, плюшкі, умоўна кажучы, як сказаў Воскресенскі, ўсё дзеля вызвалення людзей, дзеля вызвалення палітвязняў. Як ты лічыш, ці спрацуе гэта і ці магчыма такую вось, ну как бы прапанову зрабіць адміністрацыі Трампа, каб вот яны такім чынам паспрабавалі, ну как бы людзей выцягнуць з-за кратаў? Ну, мне падаецца, што зноў-такі, калі мы бачым, што гэта распаўсюджвае збольшага там вот кажа Воскресенскі, там тур, іншыя прапаганда, зразумела, што ёсць пэўныя сапраўды кропкі, на які трэба працягваць ціснуць. Ну чаму, Дзяніс? Ты ж выдатна ведаеш, што это не толькі Воскресенскі, это з боку дэмсілаў таксама ёсць пэўныя людзі, якія за гэта выступаюць, пачынаючы з таго, як пачаў гэта адзін з першых казаць Андрэй Егораў яшчэ год ці паўтары таму, а зараз вот табе і Хоміч, і Гарбунова, і Кавалеўскі, і шэраг іншых асоб, вот якія за гэта выступаюць. Мне здаецца, якраз такі ў дэмсілах ёсць аб'яднаная пазіцыя, ёсць каардынацыйная рада, ёсць аб'яднаны пераходны кабінет, офіс Светланы Ціханаўскай, ёсць структуры, ёсць аб'яднаная пазіцыя. Зразумела, што ёсць асобныя пазіцыі асобных людзей, якіх вы назвалі, але ну я не ведаю, ці можна это казаць пра нейкую агульную пазіцыю дэмсілаў. Дэмсілаў ёсць пазіцыя, вы яе ведаеце. Не, мы яе ведаем. Пытанне ж было ў тым, што можа час змяніўся і трэба мяняць гэтую і пазіцыю, і стратэгію. Мне здаецца, што калі ну, я не разумею, адкуль взялася гэта разуменне, што калі перастаць ціснуць на Лукашэнку, то ён пачне вызваляць палітвязняў. Ну, не перастаць ціснуць, а просто того, што ну ціск не спрацаваў. Не дамагліся как бы нейкіх зменаў, адмены рэпрэсій, вызвалення масавага вызвалення палітвязняў, то можа быць іншым шляхам, там нейкімі вот, ну як я сказал, плюшкамі, там скажем, там замарозкай санкцый, не адменай, ну как бы прыпыненнем іх дзеяння, там яшчэ што-нибудь вот такое. Я думаю, што Лукашенко, калі мы кажам пра такі, ну, мы заўсёды казалі за магчымыя перамовы і там і ў 21 годзе і зараз. Просто мне здаецца, што любы перамовы з Лукашэнкам гэта будзе все на ягоных умовах. Ён будзе гатовы вызваліць, ну не ведаю, там 10 палітвязняў, там можа 15 палітвязняў, здыміце з мяне там усе санкцыі, я працягну далей сажаць людзей у турмы. То бок для яго перамовы гэта тое, што ён скажа, нейкі зробіць малыя, магчыма, саступкі, але атрымае за гэта ўсё. Я не разумею, ну, зноў-такі, адкуль з'явілася тое меркаванне, што калі перастаць ціснуць і замарозіць, як кажуць, санкцыі, то ён пачне выпускаць масава усіх палітвязняў. Плюс другая пазіцыя, якую вельмі важна адзначыць там па санкцыях. Санкцыі, які ўведзены ў Лукашэнку, збольшага, пераважна, гэта за ягоны саўдзел у вайне разам з Пуціным. Не за палітвязняў. За палітвязняў, ну, это былі асобныя, больш там індывідуальныя санкцыі. Тыя, які на яго найбольш як бы уплываюць, это тыя, які былі звязаны з Ryanair'ам, з міграцыяй і з удзелам у вайне.
Вось, і таму тут наадварот трэба ўзмацняць ціск, каб калі нават будзе нейкая там дамоўленасць, ці будуць нейкія там ствараць нейкі, не ведаю, там абменны фонд, то было больш наадварот элементаў для размовы. Потому что калі паслабляць, я думаю, што Лукашенко адразу это адчуе, гэта развяжа яму рукі для яшчэ большых рэпрэсій і для яшчэ большай ўзмацнення ягонай улады. Потому что той ціск, вось чаму вы кажаце, не спрацавалі. Той ціск, які зараз на яго аказваецца, ажыццяўляецца, ён не на 100%, ён недастатковы. Каб для таго, каб Лукашенко взяў і пачаў вызваляць людзей, альбо, не ведаю, спыніць там удзел у вайне. Таму трэба за кожнага арыштаванага, а людзей арыштоўваць працягваюць кожны дзень. Мы ведаем па лічбах, што колькасць людзей арыштаваных і пасаджаных у турму за апошнія месяцы перавышае колькасць тых, якіх вызвалілі. А тых, якіх вызвалілі, яны, большасць з іх таксама ўжо скончывала тэрмін, незаконны тэрмін свайго знаходжання ў гэтых вязнях. Таму трэба Лукашэнку ставіць канкрэтны кошт за кожнага арыштаванага, пасаджанага ў турмы беларуса. Альбо за кожную ягоную падтрымку Расіі ў гэтай вайне, за кожнага беларуса і украінца, якія паміраюць зараз за нашу і вашу свабоду. Ну, добра, я так разумею, что то есть вот ёсць уже прапрацаваны план дзеяння, дыпламатычны план дзеяння у амерыканскім накірунку пасля інаўгурацыі. Так, ёсць план дзеяння, ён падрыхтаваны. Зноў такі частку з яго мы ўжо абмеркавалі у снежні. Зараз чакаем 20 студзеня, каб распачаць вось новую камунікацыю з камандай. Зразумела, што працягваецца камунікацыя з дзярждэпартаментам, ёсць стратэгічны дыалог, ёсць інструменты, праз якія мы вядзем перамовы з амерыканцамі, і ёсць асабістыя кантакты. Таму будзем спрабаваць гэта ўзмацняць, спадзяемся, што ўсё атрымаецца. А давай до 26 студзеня, а не до 20. 20 будзе у Трампа, а 26 там будзе рыхтуецца чарговая элегантная перамога Лукашэнкі. Мы не один раз чулі про тое, што заходнія палітыкі жывуць электаральнымі цыкламі. І, маўляў, вось цыкл прайшоў, ты там свой электаральную там падтрымку, свою нейкую там абранасць, легітымнасць не пацвердзіў, не абнавіў, ну і ну і ўсё, пра што з табой гаварыць, цыкл прайшоў. Ціхановскай, гэта тычыцца, як заходнія палітыкі, што кажуць, якая рэакцыя, што ну ўсё, пра што з табой гаварыць, там глядзіш, можа новы лідар дэмакратычных сілаў будзе пасля 26-го, там Гайдукевіч ці Канапацкая. Заходнія палітыкі, ну што мы зараз бачым за апошнія месяцы, гэта досыць ясную пазіцыю па непрызнанні выбараў, без выбараў. Вось, як бы іх і раней асабліва там апошні не прызнавалі. Вось, зразумела, што зараз ніякай легітымнасці дадатковай Лукашенко пасля гэтых без выбараў не атрымаюць. І адзіная інтрыга, это колькі там працэнтаў ён сабе напіша, больш за Пуціна, менш за Пуціна, 120%, ці 90, ці там 97. Это, напэўна, адзіная інтрыга. Усе бачаць, што гэта сапраўды больш падобна на нейкую ваенную аперацыю і што ніякіх сапраўдных выбараў там няма. То бок па Лукашэнку, мне здаецца, з тых размоваў, што мы зараз мелі, ёсць досыць ясная канкрэтная пазіцыя. Што тычыцца легітымнасці Святланы Ціхановскай, я думаю, што калі б былі нейкія змены, зноў-такі мы не чуем такіх, не знаю, сігналаў, што Ціхановскую перастануць прызнаваць пасля 26 студзеня. Калі б такое адбывалася, у ЕП не было, не ведаю, на гэтым тыдні была сустрэча з прэм'ер-міністрам Галандыі, афіцыйны прыём у Нідерландах. Тыдзень таму яна была першым прэзідэнтам, першым буйным палітыкам, які наведаў пасля кошты Польшу з афіцыйным візітам, сустрэлася з прэм'ер-міністрам Тускам, Дудам, са спікерамі парламентаў. На наступным тыдні будзе візіт і выступы, і сустрэчы з шматлікімі кіраўнікамі, міністрамі замежных спраў у Давосе і гэтак далей. То бок мы бачым, што наадварот, вось гэтая
партнёрства з дэмакратычнымі сіламі, з Святланай Ціханаўскай, аб'яднаным пераходным кабінетам, яно ўзмацняецца, таму што у адрозненне ад 2020 года зараз бачуць, што ёсць структуры і што самае важнае, адно з найважнейшых сярод вось прызнання і легітымнасці гэта давер. І давер з аднаго боку, з боку беларусаў, таму што все ж таки легітымнасць яна вызначаецца перадусім беларускім народам. То бок давер ад беларусаў гэта першы важны крытэр, і другой важны крытэр давер таксама ад гэтых палітыкаў, ад прэм'ер-міністраў, прэзідэнтаў, з кім Ціханаўская супрацоўнічае, і кабінет аб'яднаны пераходны і наш офіс таксама. То бок ёсць давер менавіта да структураў, ёсць давер да персаналей, ёсць давер да Святланы Ціханаўскай і давер таго, што это надзейны партнёр і сапраўдная альтэрнатыва вось тому тэрору, які адбываецца у Беларусі і узурпатару Лукашэнку. Таму я думаю, што пасля 26 студзеня там пытанне легітымнасці яно не сыдзе. Денис, ну я згодны, что может быть давер з боку палітыкаў, лідараў краінаў захада ёсць. А адкуль вы ведаеце, что ёсць давер з боку беларускага народа до гэтага часу, что ён ёсць? А хтосьці скажа, вы живете ў сваёй бурбалцы і не ведаеце насамрэч, что там пераважная большасць беларусаў з гэтай нагоды думае і ці ёсць гэты давер? У нас ёсць зноў-такі да пытання даверу там легітымнасці былі выбары, на якіх бралі Святлану Ціханаўскую з мандатам правесці новыя дэмакратычныя выбары. Яна не заступіла ў сваю пасаду, і яна рушыцца разам з партнёрамі да дасягнення гэтай мэты. Пакуль эту мэту в новых свабодных выбарах мы не дасягнем, як бы праца не завершаная. Таму мне здаецца, што сапраўды большасць беларусаў ніхто не хоча жыць у хорары, ніхто не хоча жыць у дыктатуры. Ніхто не хоча, але ўзровень давера мы ведаем выдатна, што падчас там нейкіх палітычных электаральных кампаній палітык можа атрымаць вялікі давер, а ў некаторых праз пару месяцаў ад гэтага давера нічога не застаецца. А тут все ж таки таксама прайшло 4,5 гады. За гэты час людзі маглі расчаравацца, зняверыцца, там яшчэ што-небудзь. Зразумела, гэта абсалютна, я думаю, на персанальным узроўні як бы натуральна, што там хтосьці можа разачаравацца, хтосьці можа там сысці в падполле, хтосьці можа наадварот узмацніць свае пазіцыі і там супраць дыктатуры, супраць рэжыма. Але мы таксама разумеем, што мы не можам до конца ведаць усе настроі. Мы ведаем дакладна, пра што баліць беларусам. Мы постоянно з імі на сувязі. Святлана Ціханаўская постоянно праводзіць званкі, сустрэчы з беларусамі. У нас ёсць таксама там сацыялагічныя даследаванні, які нельга таксама ігнараваць, і мы ведаем таксама настрой унутры там сістэмы Лукашэнкі. Разумеем, што агулам у людзей людзям надакучыў Лукашенко, надакучыла гэта дыктатура, надакучылі гэтыя несупынныя рэпрэсіі, саўдзел у вайне, пастаянная неяснасць. І адзіная альтэрнатыва, якая можа гэта змяніць, гэта новыя выбары і гэта вяртанне дэмакратыі Беларусь, тое, за што выступае акурат Святлана Ціханаўская, у якой ёсць прызнанне, у якой ёсць зноў-такі давер ад замежных палітыкаў, ёсць падтрымка. Таму вось это такая сапраўды альтэрнатыва. Денис, два пытанні ад нашага пастаянна. Нема сапраўды такога вось, гэта ж відавочна, што людзі взялі, прынялі Лукашэнку, перагарнулі старонку і гатовы там з ім мірыцца і жыць. Мы працуем далей то, што можам. Зразумела, ёсць рэчы, які атрымоўваюцца, ёсць рэчы, які не атрымоўваюцца, але ёсць то, што мы называем стратэгічная паслядоўнасць. Мы працуем стратэгічнай, з этой стратэгічнай паслядоўнасцю, і калі будзе гэтае акно магчымасцяў, я думаю, што мы скарыстаемся гэтай магчымасцю. Два пытанні ад нашага пастаяннага гледача Вожык Патрыёт. Першае датычна ўсё ж таки пазіцыі на захадзе адносна гэтых нявыбараў. Ён пытаецца, як можна ацаніць вынікі кампаніі за непрызнанне выбараў, што атрымалася, а што не, бо ў той жа Еўропе ёсць неадназначныя краіны. Думаю, што збольшага, дзякуй за пытанне.
Я думаю, што збольшага папярэдне з таго, што мы бачым па працы з парламентамі, з урадамі, улічваецца, што ўжо некаторыя краіны і парламенты, урады зрабілі свае заявы. Была заява ад АБСЕ, там ад Эстоніі, ад Літвы, ад іншых краінаў па непрызнанні. То бок бачна, што гэтыя выбары не прызнаюць, і паглядзім па колькасці таксама рэзалюцый у парламентах, што вельмі важна. Вось, але з тых папярэдніх прац, што вядзецца, бачна, што я думаю, што збольшага гэта будзе паспяховая кампанія менавіта па непрызнанні без выбараў, таго, каб людзі наогул разумелі, што гэта выбарамі і нельга назваць. І вот неймінг, назва, яна вельмі важная насамрэч. Таму што калі нават мы кажам, у Беларусі пройдуць там 26 студзеня выбары, гэта ўжо неправільна, это ўжо нейкі падман, таму што ніякіх выбараў няма. Таму думаю, збольшага паспяховая кампанія, калі паглядзець на рэальныя рэзультаты, трэба будзе пасачыць менавіта за рэзалюцыямі і за заявамі ад канкрэтных урадаў. І там поэтому будем лічыць і там дасягнута задача мінімум, задача максімум. Задача мінімум, мне здаецца, ўжо дасягнута. І другое пытанне ад Вожыка ж, якія мэты ставяцца падчас удзелу ў форуме ў Давосе? Ці не спрабаваў альбо прапаноўваў беларускі бізнес стварыць там беларускі дом? Не, прапановы стварыць беларускі дом не было. Это сабрач не такая простая задача, потому что зноў-таки, каб вы разумелі, што такое Давос, гэта як раўбічы, нават менш нават за раўбічы, гэта некалькі вуліц невялікіх, дзе на квадратны кіламетр збіраецца велізарная колькасць прэм'ер-міністраў, прэзідэнтаў, прадстаўнікоў бізнесу, спорту. Там в гэтым годзе будзе Дэвід Бекхэм, будзе там і Microsoft, і Google, і зразумела все там прэзідэнты. Вось, і па сутнасці адна вуліца, асноўны праменад, там можа кіламетр з нечым, яна там складае болей, займаюць гэтыя дамы. Гэтыя дамы, яны у звычайны час это простыя кавярні ці крамы, якія здаюцца пад дамы. Таму нават не кожная краіна можа мець там Польша ці там Бельгія. Ось у мінулым годзе один год это там быў польскі дом, потым там Трохмароў. То бок не кожны раз это так проста можна арганізаваць. Это досыць складана і самрэч досыць дарагая задача, але это вельмі добрая ідэя наогул, на будучыню, каб это зрабіць, такі вось беларускі дом. Датычна мэтаў у Давосе, зразумела, гэта будзе вельмі важна, потому што гэта будзе адбывацца адразу пасля інаўгурацыі. Зразумела, будуць казаць шмат пра Украіну, зноў-такі пра бяспеку. Тут наша прэзідэнтка, яна ўдзельнічае вельмі, на мой погляд, такой цікавай і трапнай панелі, якая называецца «Мір праз сілу». Вось это тая канцэпцыя, якую зараз карыстае якраз прадстаўнік Келак, про якую мы казалі у камандзе Трампа, тая пазіцыю, про якую казаў таксама Зеленскі. І вось разам з іншымі прэм'ер-міністрамі, прэм'ер-міністрам Швецыі, прэм'ер-міністрам Бельгіі, Святлана Ціхановская, там і з іншымі прадстаўнікамі Святлана Ціхановская будзе казаць акурат пра важнасць Беларусі. Таму, безумоўна, агульная задача вернуць вось Беларусю эту повестку дня, асабліва у кантэксце вось гэтых патэнцыйных перамоваў па міры ва Ўкраіне, што Беларусь это важная частка. То, што мы казалі на пачатку перадачы. Вось, это адна мэта. Другая, паколькі будуць білатэральныя сустрэчы з іншымі прадстаўнікамі, мы будзем размаўляць зноў-такі пра важнасць з тымі краінамі, з якімі яшчэ не сустрэліся білатэральна за апошнія часы, пра важнасць непрызнання гэтых без выбараў і далейшай падтрымкі, большай падтрымкі для беларускага народу. Дзяніс, шмат, конечно, пытанняў, усе не паспеем абмеркаваць, але адно ўсё ж таки важная узгаданая тэма магчымых перамоваў па Украіне і магчымым прысутнасці там беларускага боку. З двух бакоў тут на гэтае пытанне ціснуць, і Лукашенко пастаянна кажа, што ён абавязкова там Беларусь там павінна прадстаўлена быць, маючы на ўвазе сябе. Дэмсілы таксама кажуць пра неабходнасць быць прадстаўлены там. Тут розныя варыянты ад там
Пазняк усаў, да ціхановская латушка і там увогуле агульнае вялікае там как бы мовіць прадстаўніцтва. Але ці вядуцца ўжо нейкія, вось скажы мне, як що ж таки чалавек, які на дыпламатыі завязаны, ці вядуцца нейкія ўжо ў гэтым накірунку дыпламатычныя захады, намацванне, там спробы ну нейкае там месца ўжо сабе лабіраваць у этой сітуацыі, калі ласка. Так, сапраўды, практычна на кожнай сустрэчы в апошнія месяцы спадарня Светлана Ціхановская гэта абмяркоўвае з партнёрамі пра украінскія перамовы. Сапраўды мы ведаем, што ад гэтых перамоваў для Беларусі шмат чаго залежыць. І нашы інтарэсы там мусяць быць прадстаўленыя, мусяць быць улічныя, і зноў-такі інтарэсы беларускага народу, а не Лукашэнкі. Таму што інтарэсы Лукашэнкі яны скіроўваюць толькі для яго сваёй улады і ягонай там не ведаю бяспекі і дабрабыту будучыні. Таму мы вядзем гэтыя перамовы сапраўды з усімі практычна з усімі палітыкі, з якімі размаўлялі. Мы заклікаем зноў-такі забяспечыць там прысутнасць дэмакратычных сілаў. Альбо калі гэта, ну трэба разумець, што гэтага можа не адбыцца сапраўды, калі гэтага не адбудзецца, тады вельмі важна, каб нашы партнёры маглі там выступіць у падтрымку Беларусі, каб Беларусь не стала вось гэтым суцяшальным прызам, каб яна зноў-такі не знікла з павесткі, каб не было такога моманту, што Беларусі там просто наогул як такой не будзе. У наших інтарэсах, сапраўды беларускіх інтарэсах, каб там было дамоўлена, каб все расійскія войскі былі выведзены зноў-такі не толькі з тэрыторыі Украіны, але таксама з тэрыторыі Беларусі. Тое, што казаў раней пра адказнасць рэжыму Лукашэнкі за тыя злачынствы, які ён зрабіў супраць беларускага народу, але таксама супраць украінцаў. Вось. Ну і агулам казаць пра важнасць выхаду Беларусі з-пад расійскага ўплыву. Таму што мы бачым, што мы кажам, пакуль ва ўкраіне ідзе паўнамаштабная вайна, у Беларусі таксама ёсць такая ціхая, а часам не ціхая, інфармацыйная вайна супраць уласнага народу, таму што працягваюць затрымліваць людзей абсалютна за ні за што. Вось, таму мы мусім вярнуць вось Беларусь таксама вось гэтым кантэкст гэтых перамоваў. І мы тлумачым зноў-такі, вяртаючы да пачатку, што на гэтых перамовах мусіць быць агучаны наступны месседж. Без, і гэта вельмі важна, гэта тлумачым мы рэальна з нашым хаўруснікам на кожнай практычна сустрэчы. Без Беларусі устойлівага міру не атрымаецца. Калі Беларусь застанецца пад кантролем Лукашэнкі і Пуціна, гэта будзе толькі некая адтэрміноўка. Таму так, працэсы і перамовы па гэтым вядуцца. Я думаю, что, конечно... Ну, але на што разлічваеш? Вот скажи мне, як чалавек вот з дыпламатыі, на што разлік? Вот сапраўды, умоўна кажучы, стол перамоваў, там Зеленскі, Путін, Трамп, там, я не ведаю, Макрон, там яшчэ хтось, там, кіраўнік Китая, і хто? Ціхановская, Пазняк, Лукашенко, вот хто? І ўвогуле ці будзе вот менавіта за таким столом хтосьці з беларускага боку, ці калі і будзе, то ну как бы на іншым узроўні, на экспертным. Пакуль ніхто не ведае, як гэты будзе стол выглядаць. Тое, што мы тут кажам, што вельмі важна, што кажуць украінцы, нічога пра Украіну без украінцаў, тое ж самае кажам, нічога пра Беларусь без беларусаў. І таму як будзе выглядаць гэты стол, ці будзе гэта стол паміж там, не знаю, прэзідэнтам Дональдам Трампам, дыктатарам там Пуціным, прэзідэнтам Зеленскім, ці будзе там нехта з Еўропы, пакуль невядома. Калі гэта будзе больш шырокая, я думаю, калі это будзе вузкая, то напэўна гэта будзе, мне так падаецца, можа быць без беларускай. Калі это будзе больш шырокія перамовы, то тады мы будзем выступаць за тое, там, каб там былі абраныя прадстаўнікі Беларусі, каб там была Светлана Ціхановская, не Лукашенко. Я не думаю, што пры нейкіх сітуацыях Лукашенко там можа наогул з'явіцца. Але зноў-такі, калі там не будзе Светланы Ціхановскай, вельмі важна, каб, вось вы там назвалі, прэзідэнт Макрон, альбо, не ведаю, прэм'ер-міністр Туск, альбо прэзідэнт там Трамп, альбо прэзідэнт Зеленскі маглі таксама агучыць пазіцыю па Беларусі. Задача асноўная ў тым, каб на гэтых перамовах Беларусь так ці іначай была. Лепей, як кажуць па-ангельску, at the table than on the table, лепей за столом, чым на столе,
Але асноўная, конечно, асноўная задача, каб наогул Беларусь там была і не засталася дзесьці не ведаю на апошніх старонках ці наогул не прысутнічаў. Ну і на завяршэнне такое агульнае пытанне у тэлеграм-канале Светлана Тихановская адным з апошніх допісаў размешчана кароткая відэо, дзе вось ты, Дзяніс, подводзіш вынікі паездкі Светланы Тихановскай, ну і ўвогуле прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў 8-10 студзеня у Польшчу, дзе, як мы ўжо тут узгадывалі, ладзілася шэраг на вышэйшым узроўні сустрэчаў. Гэта і прэзідэнт Дуда, і Туск, і Сікорскі, і спікеры абодвух палат парламенту і гэтак далей. І подводзіш вынікі пра што там, якія былі дасягненні ці што абмяркоўвалася. Але я звярну увагу на твоё выказванне. Цытую: мэта кожнай міжнароднай сустрэчы дамагчыся канкрэтных вынікаў. Я думаю, што не сакрэт, шмат таких закідаў у ваш бок ідзе, што вы ездзіце, сустракаецеся, фотачкі прыгожыя посціце, а канкрэтных вынікаў для звычайных беларусаў ад гэтых сустрэчаў няма. Ці ўсё ж таки ёсць? Ці вот як ты ацэньваеш вынікі? Калі казаць шчыра, сапраўды ёсць сустрэчы, пасля якіх не адбываюцца канкрэтных вынікаў. Я сказаў таксама в гэтым відэо, штосьці атрымоўваецца, штосьці не. Гэта часта залежыць сапраўды ад жадання палітыкаў дапамагчы альбо нежадання. Это залежыць таксама ад тых магчымасцяў. Ну вось, напрыклад, мы кажам, я таксама кажу там пра візы, напрыклад, у гэтым відэа. Вось мы размаўляем на кожнай сустрэчы пра тое, каб беларусам выдавалі больш візаў. Але нам даюць адказ: для того, каб выдаваць больш візаў, не в іншых краінах, не там в Італіі, Францыі, Нямецчыне, напрыклад, шенгенскіх візаў. Для этого трэба мець большы консульскі аддзел. І мы просім, павялічыце консульскі аддзел. Калі ласка, нам патрэбна, каб беларусы мелі магчымасць прыязджаць у Еўропу, вяртацца ў Беларусь, каб яны маглі мець гэтую сувязь з Еўропай, не губляць яе, тому што гэта вельмі важна. Тому што менавіта таксама праз гэта адбыўся 2020 год, тому што Беларусь была першай краінай у свеце па колькасці шенгенскіх візаў на душу насельніцтва. Але нам кажуць у адказ: мы-то гатовы, але вось Лукашенко, ягоны рэжым, яны не даюць нам гэтых консульскіх месцаў. Яны не дазваляюць, яны не даюць на это там сваю згоду. І вось мы тады стыкаемся вось з такім магчымасцю. Просім все адно нават у тых межах, якія зараз існуюць, дапамагаць. Альбо, не ведаю, калі там казаць пра Польшу, з Польшай сапраўды ёсць вялікі патэнцыял, вялікае разуменне для того, каб палепшаць сітуацыю таксама там з візамі, я сказал, але таксама з тымі людзьмі, з тымі беларусамі, сотнямі тысяч беларусаў, якія жывуць у Польшы. У Брюсселі ёсць больш магчымасцяў для больш шырокай падтрымкі для Беларусі, для того, каб маглі існаваць незалежныя медыа, каб маглі існаваць праваабарончыя арганізацыі. Практычны вось вынік мне за мінулы год што запомнілася вельмі, і гэта было вельмі складана, я вам шчыра скажу, стварыць фонд гуманітарнай дапамогі палітвязням, які рабілі разам з Нарвегіяй і Швецыяй, таму што мы спрабавалі яго ў 22-м годзе запусціць, і раней гэтага не атрымоўвалася, просто не запускаўся працэс. Але пасля вось гэтым працай крок за крокам мы дамовіліся перадусім з Нарвегіяй спачатку, пасля Швецыі, зараз там Ісландыя, Данія, іншыя краіны далучыліся і сабралі канкрэтную дапамогу для палітвязняў, мінулых палітвязняў, іхніх сем'яў. То бок ёсць, ведаеце, ты грукаешся ў кожнай дзверы, сустракаешся, дзе пасееш, там і пажнеш, не ведаеш, дзе як можа адбыцца. Але сапраўды, это на кожнай сустрэчы ёсць канкрэтныя, ёсць агульныя поінты, безумоўна, а ёсць канкрэтныя. Это залежыць ад кожнай краіны, але пытанне мабільнасці, пытанне візу, пытанне того, каб беларусаў не кідалі в адзін кошык з расейцамі, пытанне того, каб Беларусь была агулам у арбіце еўрапейскай, каб ее не забылі, каб беларусаў ўсё ж таки не скінулі, як я кажу, вось у адзін кошык з расейцамі, не абмяжоўвалі. Гэта сапраўды пастаянна вядзецца. І мы, я таксама кажу это в этом відэа, мы читаем і глядзім і апрацоўваем весь фідбэк і каментары і пытанні, якія задаюць беларусы унутры краіны ці за мяжой, і спрабуем па меры нашых магчымасцяў іх адресаваць.
што вось мы можам дакладна сказаць, што сапраўды нічога не праходзіць паміж міма, як бы мы сапраўды все гэта перапрацоўваем і даносім замежным палітыкам. Дзесьці атрымоўваецца, дзесьці не. Так я казаў, мне здаецца, у мінулым эфіры Зміцер з табой, што дыпламатыя таксама палітыка гэта вельмі часта напэўна, на жаль, ці не ведаю, на шчасце, это доўгатэрміновая справа. Ты не ведаеш вось што можа атрымацца, нешта ты запросіш сёння, яно можа атрымацца только праз некалькі гадоў. І сапраўды гэта, я разумею, што для людзей это можа быць і фрустрацыя, і неразуменне, але сапраўды так працуе палітыка, так працуе дыпламатыя. Ёсць кароткатэрміновыя вынікі і ёсць доўгатэрміновыя. І мы працуем і над тымі, і над тымі. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Такім чынам, бліжэйшым часам, якія важныя сустрэчы, паездкі, мерапрыемствы арганізавалі, у тым ліку з тваёй дапамогай, дзе будзе прысутнічаць Святлана і іншыя прадстаўнікі Дэмсілу? Зараз працуем, безумоўна, Давос, это наступны тыдзень, мы про это уже пагаварылі. 26 студзеня таксама ў Варшаве вельмі важна будзе падкрэсліць вось гэты адказ беларусаў супраць гэтых без выбараў. Таксама запрашаем всіх далучыцца на все мерапрыемствы, якія будуць адбывацца ў Варшаве ў гэты дзень, і на марш, і на саму падзею. Вось, і таксама будзем працаваць для таго, каб арганізаваць брифінг такі для міністраў замежных спраў Еўропы пасля без выбораў, каб зноў-такі падкрэсліць все пазіцыі. Ну і безумоўна, такім, я думаю, вельмі важным троху на будучыню, это будзе праз месяц, полтора будзем працаваць над магчымасцю таксама выступу ў еўрапейскім парламенце. Зноў-такі важна будзе для Еўропы абазначыць, для еўрапарламентароў, якая зараз сітуацыя. Ну і думаю, вось в кантэксце яшчэ раз ЗША і Трампа, прэзідэнта Трампа, канферэнцыя па бяспецы ў Мюнхене, яна звычайна склікае шмат прадстаўнікоў і з ЗША, і з Еўропы менавіта па пытаннях бяспекі. Гэта будзе ў сярэдзіне лютага, туды таксама запрошана прэзідэнтка Ціханаўская. Я думаю, што гэта будзе вось адным з такіх вельмі важных форумаў, дзе можна будзе адзначыць Беларусь і таксама паспрабаваць пашукаць магчымасці для важных сустрэчаў. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў дарадца Святланы Ціханаўскай па пытаннях дыпламатыі Дзяніс Кучынскі. Подписывайтеся на сацыяльныя сеткі офіса Святланы Ціханаўскай, аб'яднанага пераходнага кабінета, іншых дэмакратычных структураў, каб сачыць за тым, што яны робяць, магчыма задаць пытанне ці далучыцца да сустрэчы, якія ладзіць Святлана Ціханаўская з беларусамі, і наўпрост пагаварыць, задаць сваё пытанне. Ну а каб не пропусціць наши наступныя сустрэчы і ўвогуле наши эфиры, калі ласка, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады, ставьте свои падабайки, націскайте на звоночек. Калі для вас гэта бяспечна, расшэрвайце. Ну і жыве Беларусь. Жыве, дзякуй.